Добрый дзень, паважаныя навучэнцы. Далучайцеся да нашага онлайн-класа. Сёння таксама будзе шмат карыснай інфармацыі, шмат пазітыву, крэатыву і добрага настрою. Таму далучайцеся да нашага прамога эфіру. Сёння будзе ўсё, як мы любім. Буду вас чакаць. Вось ужо першы далучыўшыся. Міланка, машу віртуальна. Давайте чакаць, хто яшчэ да нас далучыцца. Вельмі будзем рады бачыць усіх. Я так спадзяюся, што Весна далучылася. Таксама машу віртуальна. Маршу віртуальна Ксюшы. Вельмі рада, што вы далучаецеся, што вы прытрымліваецеся заклікаў заставацца дома, нікуды не паехалі. І будем зараз з вами весело бавіць час, займацца. Таму, можа, яшчэ хто далучыцца, давайте яшчэ хвіліначку мы пачакаем і потым будем распачынаць. Як звычайна, пойдзем па рубриках, пойдзем па нашых элементах всіх, якія мы робім, і, канешне, будем спяваць і яшчэ раз спяваць. Свае думкі, пажаданні можете пісаць у каментарыі, я буду іх чакаць, буду на ўсё адказваць. Таму пішыце, заклікаю вас пісаць. Што ж, давайте будем распачынаць. І сёння, як звычайна, шукала і рыхтавалася да занятку, шукала для вас цікавыя практыкаванні, і сёння будзе шмат новага, таму будьте уважливы, слухайте уважливо. Буду вам все рассказывать, что нашла, с чем ознакомилась. Классично мы распочинаем с рубрики «Дыши со мной». Будем сегодня дышать. Я вам нагадываю, что практыкаванне з дыханнем гэта не толькі падрыхтоўка нашага галасавога апарата да спеву, але яшчэ і прафілактыка вірусных захворванняў. Таму гэта актуальна, вельмі актуальна на сённяшні дзень, і заклікаю вас паўтараць практыкаванні, якія вам спадабаліся, больш запомніліся не адзін раз, а некалькі раз на дню. Гэта будзе вельмі палезна для вас і для вашага здароўя. Таму распачнем. Не забывайце, што заўсёды і з намі наша дыяфрагма. Старайцеся яе кантраляваць, класці ручку на жывотик. Першае практыкаванне такое. Будзем выгаворваць гук «ф» і выдыхаць. Малайцы, працуе наш жывотик, не забываем пра гэта. Наступны гук у нас «ш». Ш, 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 ш. Наступны гук «ч». Ч, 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 ч. Малайцы. Зробім з вами зброс, зробім такі удох і выдох. Таксама працуе наш жывотик, плечы, галава, грудь у нас не падымаюцца. Малайчынкі. А зараз гук «ф», толькі трошечки хутчэй. Малайцы. Зробім зброс. Добра. І яшчэ одно практыкаванне, якое вы ведаеце. Сабачка. Малайцы. Робім зброс.
машу віртуальна наступним долучившимся. Що ж, а зараз ми з вами зробимо наступне практикування. Так само вельми цікаве. Будемо робити удох, затрымліваць паветра і лічыць до 10. А потым будем рабіць выдох, доўгі выдох, эканомны выдох на гук Ф. Паўтаруся. Удох, затрымліваем дыханне. Я пальчиками буду лічыць до 10, а потым мы з вами робім доўгі выдох на гук Ф. Поехали. Малайчынкі. І паўторым гэта. До нас долучилася Даша, машу віртуальна. Давайте яшчэ раз будем рабіць удох, затрымка. Я лічу пальчиками до 10, потым робім выдох на гук Ф. Поехали. Малайчынкі, малайцы. І яшчэ одно практыкаванне, каб для тых, хто не прачнуўся яшчэ, каб вас падштурхнуць трошки, зробім практыкаванне на дыханне, але дапамогуць нам наши руки. Фр, фр. Мы говорим фр и скидываем руками поветра разом с нашей диафрагмой, скидываем его руками. Поехали. Фр, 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 фр. Молодцы. І апошняе практыкаванне самае складанае. Таксама будем рабіць рэзкі ўдох і будем лічыць. Давайте спачатку паспрабуем далічыць до 15, потым будем павялічваць. Рэзкі ўдох і на выдохе мы лічим с вами услых до 15. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодцы. Все это на выдохе, на затрымленном дыхании робится. Давайте яшчэ разочек. Милана пише: Прывітанне ўсім, хто долучыўся. Рада вас бачыць. Поехали. Затрымліваем рэзкі ўдых, затрымліваем і лічым услых до 15, не ўдыхаючы ізноўку. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодцы. А зараз паспрабуем пролічыць до 20. Поехали. Рэзкі ўдох і на выдоху лічым до 20, не ўдыхаючы ізноўку. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодцы, молодчинки. Давайте ускладним такі пункт з зорочкой. Зараз паспрабуем долічыць до 25. Давайте паспрабуем. Тое ж самае. Рэзкі ўдох і на выдоху услых лічым до 25. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Молодцы.
хочу звярнуць вашу увагу, што наша з вами дыафрагма напружваецца, у нас усё падцягнута, у нас жывотик не расхлябаны, ён трымае ўсё на дыханні. Давайте апошні раз паспрабуем до 25 зрабіць. Паехалі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Малайцы, складанае практыкаванне, паспрабуйце яго зрабіць 3-4 разы ў дзень. Гэта будзе патрэбна і вельмі полезна для того, каб эканомны выдох использовать в наших с вами песнях, калі мы спяваем. Малайцы. Што ж, а мы пераходзім да рубрыкі «Заспявайка», і перад гэтым зробім таксама акапельна, без акампанемента, такую гімнастыку вакальную, і будзем з вами гучаць на адным гуку. Што ж мы будзем рабіць? Будзем спачатку мычаць на гук «М» закрытым ртом. Паспрабуйце перадаць тую вышыню гука, якую спяваю я, і далучыцца разам са мной. Малайцы. Давайте яшчэ раз паспрабуем. У роце у нас усё з вами круглае. І яшчэ. Калі вы правильно робіце, у роце у вас будзе стрыкатаць. Што ж, а зараз у нас сціснуты зубы, але вусны у нас адкрыты, і мы будзем рабіць тое ж самае. Гук «М». У роце у нас усё круглае. Малайцы. А зараз будзем з вами рабіць гэта з адкрытым ртом і будзем рабіць на гук «А». Сачыце за нашымі кончыкамі вуснаў. І каб у роце у нас все было круглае, і наш язычок упіраўся ў ніжнія зубы. Малайчынкі, малайчынкі. Што ж, а зараз ускладнім трошечки і зробім стон. Такі уніз будзем збрасываць яго закрытым ртом. У роце у нас все круглае купалок. А зараз будзем рабіць з вами ом. Ом, ом, ом. Униз і уверх. Ом, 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 ом. Зараз ум. Ум, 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 ум. Звярніце ўвагу, як складваюцца мае вусны ў пазіцыю, калі я змяняю галосныя. А зараз ам. Ам, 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 ам. Малайцы, зараз рычым з вами на адным гуку. Рррр, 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 рррр. Добра, а зараз петляем наверх і ўниз. Рррр, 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 рррр.
малайцы, малайчынкі. Што ж, на гэтым наш блог з вами размінка, распявайка скончыўся. І сёння я прапаную вам паўтарыць практыкаванне, якое мы рабілі учора, яго закрепіць. Таму перанашу вас на экран, каб вам напомніць слогі, па якіх мы спявалі, і дапамагчы вам. Што ж, і будзем з вами спяваць гэту папевачку, ўжо будзем з дапамогай інструмента. Паехалі! Вся будзе ўвага на наш з вами экран. Закрепляем тыя веды, якія мы атрымалі учора. Мне гэта папевачка падабаецца. Таксама сачыце за вымаўленнем гукаў. Можете ўзяць, напрыклад, зеркала і глядзець, як вашы вусны складваюцца на кожную галосную. Гэта будзе вельмі карысна, вельмі палезна. Што ж, паехалі. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, і, ре. А тут? Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, і, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, і, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, і, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, і, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, і, ре. Зараз самі. 3, 4. Самі jeszcze разочок. І самі jeszcze разок. 3, 4. Малайцы. А зараз будзем з вами ускладняць і будзем рабіць гэта вельмі хутка. Паглядзіце як. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Будем з вами на кожным слогу будем з вами качацца. Ре, хе, хе, хе. Дапамагае нам наша дыафрагма. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Спрабуем. Што ж. 3, 4. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, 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 лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Малайцы. Давайте трошечки вышэй пойдем і яшчэ паўторым. Ре, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, хе, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, лё, хо, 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 ма, ха, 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 зі, ре. Ре, лё, хо, хо, ма, ха, ха, ха,
Малайцы. Што ж, а мы пераходзім да наступнай рубрыкі. Адразу пераходзім да наступнай, таму што сёння нас чакае тая ж самая хуткамовачка. Спадзяюся, вы яе падвучылі трошчкі. Две балбочуць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць гусі, і качаюцца на пузе, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. Што ж, сёння ў зуме мы таксама з вами папрактыкуемся з гэтай хуткамоўкай, праверым вашы веды, а давайце зараз я вам прапаную пачаць яе чытаць падрад, спачатку распачаць з невялікага тэмпу, а потым яго дабаўляць і дайці да высокага тэмпу. Давайце будзем спрабаваць гэта рабіць разам са мной. Што ж, паехалі. Спачатку не хутка, актыўна вымаўляючы ўсе гукі, выкарыстоўваючы прыгожую артыкуляцыю. Паехалі. Дзве балбочуць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузе, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. Давайце зараз яшчэ не хутка для ўсіх, хто нам далучыўся. Яшчэ. Дзве балбочуць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузе, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. А зараз трошкі хутчэй. Дзве балбочуць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузе, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. А зараз трошчкі хутчэй. 3, 4. Дзве балбочуць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузе, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. Спадзяюся, што вы за мной паспяваеце. Што ж, і апошні раз вельмі хутка. Дзве балбочуць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузе, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. А зараз я вам дам 20 секундаў, каб вы паспрабавалі гэта зрабіць самастойна. 3, 4, паехалі! Малайчынкі, спадзяюся, у вас усіх все атрымалася. І ўсё было добра. Што ж, вось паспрабую да вас вам паказацца ўсё ж такі. Малайцы. І каб вы трошечкі адпачылі, я вас запрашаю далучыцца да рубрыкі «Слухаем музыку». Сёння гэта будзе такое незвычайнае, незвычайная у нас будзе музыка, якую мы будзем слухаць. Мы з вами гаварылі пра оперны тэатр, мы з вами глядзелі мультфільм пра оперу, а сёння мы з вами паглядзім фрагмент опернай дзеі. Хачу, каб вы развіваліся, таму падрыхтавала для вас гэты момент. Гэта опера напісана рускім кампазітарам Барадзіным, яго фамілія Барадзін. І гэта опера называецца «Князь Ігар». А фрагмент, якой мы будзем з вами слухаць, гэта называецца «Палавецкая пляска». Вось такая нацыянальная пляска. І там гучыць вядомы ўсім музычны, як гэта сказаць? Верна, музычны фрагмент «Улетай на крыльях ветра». Думаю, што гэта музыка вам знаёма, і вы яе слухаючы пазнаеце і падумайце, што такое калісьці дзесьці чулі. Дык вось, Барадзін, опера «Князь Ігар» вашай увазе
фрагмент «Половецкая пляска». Давайте послухаем и постараемся разобраться. Там будут и спяваць, будут и танчыць, будут играть на музычных инструментах. Глядзіце уважліва і пішыце свае пытанні, пішыце свае каментарыі. Што вы разумееце і што вам падабаецца. Уся ўвага на экран. Звярніце ўвагу, якія прыгожыя касцюмы. Полаўцы — гэта такая нацыянальнасць, нешта падобнае да восточных людзей, так? Вось паглядзіце. Выконваецца хорам, так, называецца «Улетай на крыльях ветра». Мы з вами гаварылі, што опера — гэта сінтэз харавога спева, танца, музыкі і тэатральнага дзеяння. На наступную песню, якая называется «Пойте песни славы хану». Вось вам задание, напишите, кто таки хан. Як вы разумеете, кто таки хан? Тут я вас закликаю вспомнить мультики про Алёшу Поповича. Вот там такие подобные были моменты. Само пытанне. Аркестр вы чуеце, але дзе ён? Мы яго не бачым. Напішыце, дзе аркестр. Мы з вами глядзелі пра гэта мультфільм.
Што ж, наша дзея скончылася, зараз буду вяртацца да вас і ўсё будзем з вамі абсуждаць. Зараз мы вернем наш свет. Все верно. Оркестр у нас в оркестровой яме. Ну, яго, конечно ж, не вытаскиваюць на сцену. Але яма гэта такое умоўная назва, таму што, конечно ж, гэта не яма, гэта такая ніша ў сцэне спецыяльна для музыкаў. У іх там усё патрэбнае ёсць, так? І там, конечно, стаіць дырыжор, які кіруе не толькі аркестрам, але і хорам, які стаіць на сцэне. Што ж, а хан у рускіх это князь, так, а ў полаўцаў быў хан. Гэта іх такі кіраўнік, предводитель, так, ну, вось, думаю, вы ведаеце, таму што гэтая тэма ярка прадстаўлена ў мультфільмах пра Алёшу Паповіча, Илью Муромца. Падобная тэма, такая ж тэма і ў князя Ігора, канешне, там былі ўсякія ў іх прыгоды. Вось, ну, а гэта фрагмент, вот, палавецкая пляска. Вы маглі ўбачыць, як прыгожа танчылі дзяўчынкі ў прыгожых касцюмах. Паказвае так характар, нацыянальнасць сваю, і таксама вось гэтыя хлопцы. Гэта вось такая палавецкая пляска. І дзве вядомыя ім песні мы з вамі праслухалі. У харавым выкананні гэта «Улетай на крыльях ветра» спяваў жаночы хор, толькі жанчыны. І «Пойце песні славы хану». Гэта ўжо спявалі не толькі жанчыны і мужчыны. Гэта называецца змешаны хор, калі спяваюць і жанчыны, і мужчыны. Так, на гэтую песню «Улетай на крыльях ветра», конечно, она разляцелася, і многія рокеры і рэперы ўжо рабілі на яе свае версіі, таму што вельмі такая цікавая мелодыя, і яна многім хацелася яе неяк інтэрпрэтаваць для сябе. Ну, такое ёсць. Добра гэта ці дрэнна, не ведаю, але вось арыгінал таксама вельмі прыгожы, гэта класічная музыка, таму слухайце яе абавязкова, гэта вас і развівае, і надае вам палажытельныя эмоцыі. Што ж, мы з вамі добра пазаймаліся, парассуждалі, мне гэта вельмі падабаецца, а зараз мы з вамі будзем пераходзіць да рубрыкі «Спяваем разам», і я прашу вас пісаць, якія песні сёння вы б хацелі выканаць. Можа, пра нешта я ўжо забылася, а вы хацеце заспяваць. Пішыце, і будзем з вамі спяваць разам. А на экране я буду вам дапамагаць паказваць словы, каб вы іх не забылі зусім. Давайте, пишите. Сегодня пропоную вам Унда. Хотите про Унду спевать? Ну, давайте. Раз написали, что ж, не маю ничего супраць. Давайте сегодня распачнем з Унды, раз вы ее так любите. Некаторыя ўжо нават здымаюць кліп. Малайцы. Чакаю вашых відэа і фота аглядаў. Мне вельмі цікава, як вы займаецеся дома. Дасылайце фатаграфіі ў дырект у Інстаграм ці ў Вайберы. Буду чакаць. Што ж, а мы распачынаем з песні Унда сёння. Sunda tinggi tiada suci indra sunda zikuda sunda Sunda tinggi tiada suci indra sunda zikuda sunda
sonda. Малайцы. Я спадзяюся, што вы выкарыстоўвалі нашу гартань пры гэтым, рабілі правільнае палажэнне нашага з вамі галасавога апарату. Што ж, тут у нас прагучала «бычкі бушуюць». Я спадзяюся, што слова вы ведаеце, таму што я іх не напісала. Ну, давайте заспяваем, праверым, як вы іх помніце. Для вас песня пра бычкоў. Бычки бушують, бо весну чують, Юр'я, весну чують, річки загулі, ляди поплили, Юр'я, ляди поплили, в зеленых лугах квітки зацвіли, Юр'я, квітки зацвіли. Юр'я спяваті. Зараз давайте разом хей! Спробуємо 3 рази. Хей! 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 Бычки бушують, Юр'я, бычки бушують, Юр'я, бычки бушують, Юр'я, бычки бушують. Мілана, мне таксама спадабаецца фота з дуркай ваша. Яно вельмі пазітыўнае. Дзякуй за гэтае фота. Рабіце смешныя фота, дасылайце да мяне, каб нашы калажы былі з вамі больш разнастайнымі і вясёлымі. Так. Што ж, прагучала, што хочаце праспяваць кучарочкі. Нічога не маю супраць, даўно не спявалі. Давайте заспяваем гэту песню. Пераношу вам і напамінаю слова. Давайте з вами спяваць кучарочкі. Кучарочкі шэй малыя гоняць коні да вады. Кувар вечаро варвачки шэй варві, малы варві, яго варвоніць да вады. Кувар вечаро варвачки шэй варві, малы варві, яго варвоніць
воніть, ковер воніть до води. Я ще конік не напився, кучерочок затопився. Я вервище ковер вонік, не верви, напій, вервися, кувер вечеро, вервочек затопився. Я вервище ковер вонік, не верви, напій, вервися, кувер вечеро, вервочек затопився. Паб'ю вокни, паб'ю рами, пошлю к мілце телеграму. Павір виб'ю, вовір вокни, павір виб'ю, равер вами, павір вишлю к мівір вілце телеграму. Павір виб'ю, вовір вокни, павір виб'ю, равер вами, павір вишлю к мівір вілце телеграму. Телеграмма деть по Ницце не доходить к моей милце. Ты верви гравер вам идет, верви по ней, вервице не верви доховер водить к моей милце. Ты верви гравер вам идет, верви по ней, вервице не верви доховер водить к моей милце. Кучерочки ши малые, гонять коней до воды. Кувер вечеро, ручки ши ворви, малый ворви, а говер вонить до воды. Кувер вечеро, ручки ши ворви, малый ворви, а говер вонить до воды. Кувер вечеро, ручки ши ворви, малый ворви, а говер вонить до воды. Кувер вечеро, ручки ши ворви, малый ворви, а говер вонить до воды. Ой, я сама забыла эту песню. Треба нам частіше співати її. Добре, малайчинки. Што ж, весна у нас сёння вельмі актыўна і запрашае нас заспяваць на гарэ царкоўка. Ну што ж, давайте паспрабуем, а я буду вам дапамагаць, падыгрываць і напомню словы. Яны будуць на экране. Давайте паспрабуем сёння і заспяваць. На горе церковка, на горе церковка, на церковце маховка, на церковце маховка, на маховце гнездечко, на маховце гнездечко, у гнездечко яєчко, у гнездечко яєчко, на яєчко ластовка, на яєчко ластовка. Давайте другую частку, переключаюсь до вас и повышаемся. Сядет Яна высоко, глядит Яна далеко. 9 хлопцев женятся, 10
Спадзяюся, у вас атрымалася. Нічога не зламалася у вас. І ўсё добра. Песня сапраўды вельмі прыгожая. Што ж, вам машу віртуальна. Што ж, наш час неўмаліма сканчаецца. Я для вас падрыхтавала яшчэ адзін сюрпрыз, таму наступныя песні перанесем на наступны занятак і ў Zoom перанесем. А зараз запрашаю вас, у нас пачынаецца рубрика «Развітайка», і сёння для вас падрыхтавала смешны мульцік пра хамічкоў, але запрашаю вас паразважаць і напісаць, на якіх інструментах граюць гэтыя самыя хамічкі. Вось. І каб у вас быў добры настрой, напішыце, паглядзіце, пасмейцеся і напішыце, на якіх інструментах граюць хамічкі. А потым мы з вамі разбяром, на якіх інструментах все ж таки яны гралі. Таму вся ўвага на мой экран. І ў якім стылі, падумайце, яны граюць. І тут будзе не вельмі проста. Паехалі нашы хамічкі. Верно, труба. А што яшчэ? Давайте паглядзім. Інструмент нумар 1. Наш хомячок грае. Гэты інструмент называецца кларнет. Труба, як ужо Весна нам напісала. Вось гэта труба. А гэта губная гармошка была. Паглядзіце, губная гармошачка. Так, губная менавіта. Гучыць як гармошка. Так, і саксафон, канешне. Малайцы. Малайцы, вельмі ўсё правільна адказалі. І давайте яшчэ раз з вами прагаворым інструменты, якія тут у нас былі. Гэта губная гармошка. Выконваецца на ёй губамі, так, паветрам. Можа, нехта з вас і спрабаваў на такой іграць. Вельмі цікавы інструмент. Так, у нас яшчэ з вами была... Так, куды уляцела моя? Гэта была труба. Вось такую канструкцыю. Мае 3 кнопачкі, так. Гэта труба, не блытайце з другімі. Так. Інструмент, пра які вы напісалі, саксафон, мае другую форму і значна больш клавіш ён мае, так. І вось спецыяльную трубачку, мундштук, каб на ёй граць. Вельмі мае саксафон прыгожы гук, так. І апошні інструмент, які мы там бачылі, інструмент кларнет, драўляны інструмент, таксама з такімі вось металічнымі кнопачкамі. Вось, гэта інструменты для выканання непростыя, патрабуюць прафесійнай падрыхтоўкі, каб на іх граць. Што ж, зараз буду звяртацца да вас, з вамі развітвацца. Спадзяюся, вам сённяшні занятак спадабаўся, вы шмат чаго запомнілі. Вяртаю наше святло. Што ж, малайчынкі, і сёння на самой справе было шмат інфармацыі.
У нас застаецца літаральна 2-3 хвілінкі. Што ж, я вас запрашаю зараз у дадатак Zoom, пазаймацца там. Перепішыце хуткамовачку, хто яшчэ не перапісаў. Зараз там паразважаем, паспрабуем, пачытаем, пазаймаемся. Ну і, канешне ж, анансую вам наступны занятак, які пройдзе у панядзелак, як звычайна, ў 16 гадзін. Мы з вамі сустрэнемся тут онлайн. Што ж, дзякуй за ўвагу, сёння вы былі малайцы. Малайцы, што далучыліся, малайцы, што не сумуеце і успамінайце пра хамячкоў. І хай у вас будзе добры настрой, хай у вас будзе добры настрой, і будзе у вас все добра, са здароўем, будьце здаровыя, беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да сустрэчы, развітаюся з вами. Пока!